Усё тыя ж шматгадзінныя чэргі, але з павышаным камфортам. Улады плануюць у верасні пачаць працы для пашырэння зоны чакання ў памежным пункце пропуску Варшаўскі мост. Згодна з праектам, там змогуць размясціць у 4 разы больш аўтаў, а таксама пабудуюць фудкорты, дзіцячую пляцоўку і медычны пункт. У эфіры Белсату аб'ектыў для вас працуе Александр Баразенко, і вось галоўнае на гэты час. Прэзідэнцкія выбары 2025. Як рэжым рыхтуецца да электаральнай кампаніі і ці пойдзе Лукашенко на чарговы тэрмін? Просто реально тестировали проведение будущих выборов. Вот и все. То есть они уже подготовились к этому этапу, они знают, что они примерно будут делать. Они уже отработали экстренные ситуации, и проходила так называемая определенная защита этих вот комиссий. Найвялікшая здача расейцаў у палон з пачатку паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Сярод палонных баевікі Рамзана Кадырова. Несмотря на подготовку инженерно-фортификационных сооружений, достаточное количество боеприпасов, соответственно, средств поражения, морально-волевые качества российских оккупантов на низком уровне. Шанец знайсці сваё каханне ці прастора для махляроў і дзейнасці спецслужбаў. Якія рызыкі хаваюць у сабе сервисы онлайн-знаёмстваў? Любимый способ использовать фейковые аккаунты, общаться с людьми, естественно, выводить на разговор насчет денег. Дзень прызначаны, сілавікі і чыноўнікі падрыхтаваныя да чарговай элегантнай перамогі. Ініцыятыва Белпол агучыла меркаваную дату правядзення прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Ці сапраўды яны пройдуць ужо праз паўгода і якім можа быць іх сцэнар? Ян Федарович працягне тэму. 23 лютага 2025 года гэткую дату правядзення прэзідэнцкіх выбараў са спасылкаю на свае крыніцы агучыла ініцыятыва Белпол. Из того, что нам известно, чиновники уже оповещены об этой дате, и уже есть официальное указание планировать отпуска тех, кто будет принимать участие непосредственно в проведении так называемых выборов не ранее марта 2025 года. Дата выбораў напрыканцы зімы могла быть абраная не выпадкова. 25 февраля 2024 года проводился единый день голосования, так называемый. Они конкретно проводили данные мероприятия именно в этот срок, чтобы проверить, какая будет активность на улице, сколько людей будет приходить на участки, ведь им не надо было количество голосов и так далее. Они просто реально тестировали проведение будущих выборов. Мінулыя прэзідэнцкія выбары і пратэсты пасля іх сталіся для лукашэнкаўскай сістэмы кіравання моцным шокам. Выглядае, што пры рыхтаванні да новай электаральнай кампаніі ўлады будуць мець гэта на ўвазе. Ад рэжыму Лукашэнкі я чакаў спробы правесці максімальна кантраляваныя выбары, дзе фактычна будзе толькі суперніцтва розных сартоў і бацяк. Хто больш любіць Лукашэнку? Лагічны для ўладаў гэта сцэнар трох кандыдатаў: Лукашенко, Гайдукевіч і нейкі прадстаўнік камуністычнай партыі. Зрэшты, Лукашенко пакуль афіцыйна не пацвердзіў свайго ўдзелу ў выбарах, хаця на пачатку года нібыта выглядаў пэўным. Пойдете вы или нет на следующие президентские выборы? Днямі ж ён выказаўся крыху ў іншым ключы. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Лідары беларускіх дэмакратычных сілаў пакуль не маюць адзінага падыходу да новых прэзідэнцкіх выбараў і ўдзелу ў іх. Не хапае, на мой погляд, разумення і фіксацыю як адзін з прыярытэтаў гэта вяртанне свабодных сумленных выбараў у павестку сярэднестатыстычнага грамадзяніна Беларусі. Это вельмі важна, таму што менавіта свабодныя сумленныя выбары яны могуць быць супрацьпастаўленнем таго, што будзе прапанаваць беларускі рэжым. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь», што адбылася ў Вільні на пачатку жніўня, гучалі прапановы як пра байкот, так і пра галасаванне супраць усіх кандыдатаў. Усе элементы традыцыйнай электаральнай кампаніі на сёння проста недасяжныя беларускім дэмакратычным палітыкам, хочуць яны ці не. Адпаведна, прыйдзецца рабіць нешта чымсьці онлайн, у чымсьці шукаць крэатыўныя хады,
браць элементы інфармацыйнай кампаніі. Да 23 лютага засталося няшмат часу, дадае Вадзім Мажэйка. Ён не выключае варыянту пераносу выбараў на больш позні тэрмін пры арганізацыйнай негатовасці вертыкалі. Зрэшты, наўрад ці з выбарамі будуць цягнуць да лета. Ян Федарович, Белсат. 16 жніўня пачне дзеяць поўная забарона на заезд у Літву легкавых аўтаў, зарэгістраваных у Беларусі. Жорсткія абмежаванні распаўсюджваюцца на ўсе легкавыя аўтамабілі, незалежна ад грамадзянства ўладальніка ці кіроўцы. Сёння ж заезду ў Літву з боку Беларусі на двух пераходах чакалі каля 600 легкавікоў. Праходжанне мяжы ў некаторых выпадках займала каля 40 гадзінаў. Выключэнні ў забароне на ўезд ад заўтра будуць дзеяць толькі для аўтамабіляў, што належаць юрыдычным асобам або выкарыстоўваюцца ў камерцыйных мэтах, а таксама для машынаў дыпламатычных місіяў і прадстаўніцтваў. Легкавыя аўтамабілі з беларускімі нумарамі, якія цяпер застаюцца на тэрыторыі Літвы, мусяць пакінуць яе да 18 студзеня наступнага года. Пасля гэтай даты аўты могуць быць канфіскаваныя, а іх уладальнікам пагражае штраф. Курская вобласць у агні. Зэт-ваенкары рапартуюць пра стрымліванне украінскіх войскаў і контрудары расейцаў. ЗСУ ж працягвае масава браць у палон жаўнераў арміі Расіі, ды нават стварылі першую вайсковую камендатуру на кантраляванай імі тэрыторыі Куршчыны. А ў Менску Лукашенка падчас інтэрв'ю тэлеканалу «Расія» заявіў, што гатовы ўжыць ядравую зброю ў адказ на парушэнне мяжы саюзнай дзяржавы. Адначасова з гэтым дыктатар заклікае да міру. Падрабязней Уладзіслаў Корсак. Партия полоненых, срочники, бедолахи, Ахмат тоже есть. Беспрэцэдэнтнае папаўненне абменнага фонду ваеннапалонных. Цэлая рота расійскіх вайскоўцаў лікам 102 асобы здалася байцам СБУ ў Курскай вобласці Расіі. Сярод палонных салдаты тэрміновай службы і кадыраўцы. Украінцы таксама захапілі ўмацаваны ротны апорны пункт з падземнымі камунікацыямі. Можна заблудыцца. Агулам на 10-й дзень украінскага ўваходу ў Курскую обласць ЗСУ маглі ўзяць у палон паводле розных ацэнак да 2000 расійскіх вайскоўцаў. Маці расійскіх салдатаў тэрміновай службы праз адмысловую петыцыю патрабуюць ад расійскіх уладаў неадкладна вызваліць сваіх сыноў праз абмен ваеннапалоннымі з Украінай. З Курскай вобласці і часткі Белгародчыны расійскія службы працягваюць эвакуяваць насельніцтва. Аднак паспяваюць не да ўсіх. Прошли мы лес. Дальше впереди была река. Нам нужно было перебраться через реку. Переплыли на лодках. Часа 2 или 3 сидели в лесу, их ожидали. Над нами дроны летали, сбрасывали снаряды. Галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі далажыў Владзіміру Зеленскаму, што зона прасоўвання украінскіх войскаў у глыб Курскай вобласці складае 35 кіламетраў. Акрамя таго, взята під контроль 1150 квадратных километров территории, 82 населенных пункта. В целом ситуация контролированная. Да таго ж Украіна стварыла першую вайсковую камендатуру на падкантрольных ёй землях Курскай вобласці. Первая задача украинской стороны на контролируемой территории Курской области – это создание инженерно-фортификационных сооружений, которые не позволят центральной российской власти восстановить полный контроль над данными территориями. Второе – это организация местных органов власти. Третье – это формирование силовой структуры данных органов власти, то есть проведение стабилизационных мероприятий. Это борьба с мародерством, бандитизмом и разведывательно-диверсионными группами противника. Разом с тым украинские силы спрабуюць парушыць лагістыку праціўніка ў Курскай вобласці. Гэтак ЗСУ б'юць па мосце праз раку Сейм. Мэта – спыніць падвоз амуніцыі і правізіі расійскім войскам у пасёлку Коранева, які спрабуюць узяць украінцы. Расія ж перакідае ў Курскую вобласць рэзервы пакуль толькі з харкаўскага і херсонскага кірункаў. Між тым на пакроўскім кірунку толькі за апошнія сотні ЗСУ адбілі больш за паўсотні штурмаў. На Донеччине расейцы занялі Жаланное ды Орловку. Перед войсками на Донбассе была поставлена задача нанесения максимального урона российским войскам и минимизация собственных потерь. При этом населенные пункты и лесополосы, которые не имеют никакого стратегического значения, за них не надо держаться. У сваю чаргу Лукашенко заявіў, наступ Украіны на Курскую вобласць паказаў, што Расія не гатовая да пашырэння фронту.
Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал, что это надо объявлять мобилизацию, чего хочет Запад. Беларусь жа паводле узурпатара плануе перакінуць да ўкраінскай мяжы да 20 батальённа-тактычных групаў. Аднак, маўляў, толькі каб не дапусціць прарыву з украінскага боку. Ваяваць жа Лукашенко не збіраецца. У свой час мой коллега доктор Щегельский спробовал анализовать психичный стан пациента. Тому коментить заявы про 20 бригад, ведаючи колькостный склад белорусской армии, ну, тут мы просто будем гублять час. Паводле памежнай службы Украины нестандартныя сітуацыі на мяжы з Беларусю на сённяшні дзень не фіксуюцца. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Ва ўзросце 72 гадоў памёр Сергей Калякін. Вядома, што палітык, старшыня партыі «Справядлівы свет» апошнія гады цяжка хварэў. Камуніст паводле перакананняў, але і непрыяцель дыктатуры Сергей Калякін у 96-м падпісаў імпічмент Лукашэнку і не пайшоў працаваць у ягоны ўрад. У часы СССР Калякін займаў розныя пасады ў структурах камуністычнай партыі. Пасля здабыцця беларускай дзяржавай незалежнасці быў дэпутатам Вярхоўнага Савету 13-го склікання, ды кіраваў партыяй камуністаў, якая выступала ў апазіцыі да Лукашэнкі. На чале структуры ён прабыў з 15 гадоў. З 2009-го ўзначальваў партыю левых «Справядлівы свет». Нягледзячы на сур'ёзную хваробу, Калякін кіраваў партыяй да моманту ейнай ліквідацыі рэжымам Лукашэнкі ў верасні 2023 года. Камітэт правоў чалавека ААН прызнаў, што Беларусь парушыла правы 13 сваіх грамадзянаў. Гэтыя людзі падалі ў арганізацыю скаргі на дзеянні рэжыму Лукашэнкі. Праваабаронцы называюць толькі адно імя з 13 – актывіста з Барысава Александра Абрамовича. Ды зазначаюць, усе пазоўнікі удзельнічалі ў мірных пратэстах з 2016 да 2020 года і былі аштрафаваныя і арыштаваныя. Камітэт ААН пастанавіў, што пакаранне за ўдзел у несанкцыяваных акцыях парушае права на свабоду думкі і свабоду сходаў. Цяпер Беларусь павінна кампенсаваць пазоўнікам штрафы і судовыя выдаткі, а таксама прыняць захады, каб пазбягаць такіх парушэнняў у будучыні. Камітэт чакае ад Беларусі справаздачы аб выкананні гэтых рэкамендацыяў цягам 180 дзён. Аднак паводле праваабаронцы Олега Мацкевіча надзеі на тое, што ўлады Беларусі прыслухаюцца да ААН, няма. Не варта чакаць, што Рэспубліка Беларусь выканае все тыя меркаванні, якія былі прапісаны па выніках разгляду скаргаў. Там зафіксавана, што все пацярпелыя яны павінны быць адноўлены ў сваіх правах, і тое, што заканадаўства, якое з'яўляецца драконаўскім фактычна па сутнасці ў галіне правядзення мірных сходаў, у галіне выказвання свабоды меркавання, яно павінна быць зменена. Але Беларусь ніколі не рэагуе на гэтыя заўвагі КПЧ, на жаль. Спыненне агню ў сектары газа і аслабленне рэгіянальнай напружанасці. У сталіцы Катару распачаліся міжнародныя перамовы што-да сітуацыі на Блізкім усходзе. Па выніках першага дня бакам удалося зблізіць пазіцыі, зазначыў прадстаўнік ЗША Джон Кербі. Тэрарыстычная групоўка «Хамас» ад удзелу ў перамовах адмовілася, але паведаміла, што гатовая атрымаць інфармацыю пра іх вынікі. Пра гэтыя ды іншыя падзеі падрабязней у нашым аглядзе. У перамовах пра замірэнне ў газе і вызваленне закладнікаў узялі ўдзел афіцыйныя асобы з Ізраілю, Злучаных Штатаў, Егіпту і Катару. Напярэдадні з'явілася паведамленне, што Хамас адмаўляецца ўдзельнічаць, бо, маўляў, пад прыкрыццём перамоваў Ізраіль працягвае весці вайну і выстаўляе дадатковыя ўмовы. Пасярэднікі разлічваюць правесці кансультацыі з Хамасам пасля перамоваў. Мы гатовыя працягваць гэтыя абмеркаванні і, як раней ужо казала, і як казалі мае калегі з Рады нацыянальнай бяспекі, мы працуем 24 гадзіны на сотні, 7 дзён на тыдзень, каб гэта зрабіць, каб пагадненне было падпісанае. Вынікі перамоваў могуць паўплываць і на Іран, што ўжо 2 тыдні пагражае нанесці удар па Ізраілі ў адказ на забойства кіраўніка тэрарыстычнай групоўкі Хамас Ізмаіла Ганіі. Афіцыйны Тэгеран даў зразумець, што поспех перамоваў можа пераканаць яго адмовіцца ад помсты.
У офісе прэзідэнта Украіны адмаўляюць сваю датычнасць да падрыву расійскага газаправоду «Паўночная плынь» у Балтыйскім моры. Падкрэсліваецца, што для такога акту патрэбныя тэхнічныя і фінансавыя рэсурсы, якімі на той момант валодала толькі Расія. Украіна ж не атрымала ад выбухаў ніякіх перавагаў. Пра тое, што серыю выбухаў рыхтавалі ва Ўкраіне, заяўлялася напярэдадні ў расследаванні выдання Wall Street Journal. Паводле аўтараў, Зеленскі спачатку ухваліў план, а пазней адмяніў яго на просьбу CIA. Нямецчына днямі выдала ордер на арышт падазраванага ў падрыве «Паўночнай плыні» грамадзяніна Украіны. Сусветная арганізацыя здароўя другі раз за 2 гады абвясціла надзвычайную сітуацыю па ўсім свеце праз пагрозу распаўсюджвання інфекцыі м-воспы. Раней гэтую хваробу называлі воспай малпаў. Выяўлены і хутка распаўсюджваецца новы штам віруса м-воспы на ўсходзе Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Выяўленне віруса ў суседніх краінах, дзе раней не рэгістравалі воспы, і магчымасць яго далейшага распаўсюду ў Афрыцы і па-за яе межамі выклікае сур'ёзную трывогу. Відавочна, што для спынення выбухаў захворвання і ратавання жыццяў неабходныя скаардынаваныя міжнародныя захады. Раней рэжым надзвычайнай сітуацыі праз распаўсюд інфекцыі м-воспы абвесцілі ў Афрыцы. Паводле медыкаў, у першую чаргу кантынент мае патрэбу ў тэрміновай вакцынацыі насельніцтва. Для кантролю над хваробаю неабходна 10 мільёнаў дозаў вакцыны. Цяпер жа даступна толькі 200 000 дозаў. Экаактывісты ў Нямецчыне парушылі працу шэрагу аэрапортаў. Акцыі пратэсту 8 удзельнікаў міжнароднай арганізацыі «Апошняе пакаленне» зладзілі ў Берліне, Штутгарце, Нюрнберзе і Кёльне, прыцягваючы ўвагу да праблемаў змены клімату. Падобныя акцыі пад агульным дэвізам «Нафта забівае» ўжо ладзіліся не толькі ў іншых нямецкіх гарадах, але таксама ў Аўстрыі, Швейцарыі ды Вялікай Брытаніі. У Польшчы адзначаюць дзяржаўнае свята Дзень польскага войска. Гэта гадавіна Варшаўскай бітвы 1920 года ў перыяд польска-савецкай вайны. Тады перамога польскага войска гарантавала незалежнасць краіны і спыніла паход бальшавікоў у заходнюю Еўропу. Як і летась, у святочным парадзе ўзялі ўдзел не толькі польскія вайскоўцы і тэхніка, але і вайсковыя структуры саюзнікаў Злучаных Штатаў, Вялікай Брытаніі, Еўракорпусу і Цэнтру падрыхтоўкі аб'яднаных сілаў НАТО. Сярод тэхнікі на парадзе танкі «Абрамс», пускавыя сістэмы «Гаймарс», зенітныя комплексы «Пэтріат». Ірына Дарафейчук, Белсат. Кавярні, паркі або рознага кшталту вечарыны ўсё часцей саступаюць месца для знаёмстваў інтэрнэт-дадаткам. Не так даўно свет пабачыла адмысловая мабільная праграма для беларусаў «ВІД», якая дапаможа знаёміцца і ствараць новыя сувязі як унутры краіны, так і за яе межамі. Пра плюсы і мінусы знаёмстваў онлайн ведае мой калега Андрэй Сульжыц. Знайсці сябра, сяброўку або сваю другую палову ў віртуальнай прасторы. З гэткай мэты паўстала новая мабільная аплікацыя для беларусаў «ВІД», якая дапаможа знаёміцца і ствараць новыя сувязі. За тыдзень працы ўжо дадалося больш за 1000 карыстальнікаў. Дадатак стварылі адмыслова для беларусаў. Інтэрфейс праграмы цалкам па-беларуску, а доступ да ўсіх функцыяў бясплатны. З цікавінак, мапа установаў Украіны, дзе вас змогуць абслужыць па-беларуску. Спіс стваральнікі плануюць пашыраць. У Беларусі з дапамогай аплікацыі можна знайсці кампаньёнаў для практыкі беларускай мовы. А жыхарам дыяспары яна можа дапамагчы пазнаёміцца з суседзямі-беларусамі ці знайсці кампанію для супольных актыўнасцяў, напрыклад, для роварнага шпацыру. Акрамя «ВІДу», беларусы ўнутры краіны карыстаюцца такімі аплікацыямі, як «Табар», «Мята», «Твінбі» і «Зоўдэр». Сандра, якая шукала знаёмства ў адной з падобных праграмаў, кажа, прыемнае першаўражанне ад онлайн-знаёмства не заўсёды пацвярджаецца пры сустрэчы. Дзяўчына перапісвалася з хлопцам-мадэллю, які нібыта здымаецца для прэміяльных брэндаў адзення, аднак чаканні разбурыліся падчас спаткання. Ён выглядаў зусім іначай, чым на фота. Ён быў менш узростам. Ён, карацей, абсалютна іначай выглядаў. І вось у мяне тады было такое трошкі расчараванне, бо, вось як кажуць, што дзяўчаты выглядаюць інакш, не толькі дзяўчаты, хлопцы таксама. Варта не забываць і пра бяспеку. За фота могуць хавацца махляры, якіх цікавіць непрыемнае знаёмства, а вашыя грошы. Трапляюцца ў такіх дадатках і сілавікі, якія праз фейкавы аккаунт стараюцца здабыць інфармацыю, каб потым выкарыстаць яе супраць чалавека, папярэджвае прадстаўнік Белпол Уладзімір Жыгар. Такие кейсы нам известны, но они достаточно редкие. И там, конечно же, человека пытались вытянуть на такой более откровенный разговор, тем более, что такие приложения как бы сами подталкивают к такому более неформальному общению.
Людзі ў праграмах для знаёмстваў звычайна не хаваюць твару. Такім чынам сілавікі могуць з дадатку перавесці размову ў Тэлеграм ды звязаць чалавека і ягоны акаунт. Летась у Менску так за краты трапіў 28-гадовы Артём Алексеенко. Як застрахаваць сябе ад махлярства і маніпуляцыяў з боку сілавікоў у праграмах для знаёмства? Разговор начинает входить в политическую сферу, либо начинаются вопросы насчет помоги мне денежными средствами, или какие-то вот такие связанные с финансовыми вопросы, то здесь нужно либо однозначно сказать нет, то есть как-то не отвечать на такие вопросы, либо прекратить переписку. Сярод простых правілаў бяспекі таксама не даваць незнаёмцам вашага тэлеграм-акаунту і не расказваць падрабязнасцяў вашага жыцця, ці тым больш палітычнай дзейнасці. Андрей Сульжыц, Белсат. І гэта была апошняя інфармацыя ў сённяшнім аб'ектыве. Адразу пасля нашага выдання вас чакае праграма «Белсат Зум». У ёй вядоўца Сергей Падсасоны сярод іншага абмяркуе перспектывы наступу украінскіх войскаў на Куршыне з вайсковым аглядальнікам Міхайлам Жырохавым. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.